Станція Маліновка. Маліновка Стейшн. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция Петровщина. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Petrovщина. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна.